з успамінаў Кузьмы Чорнага. У настаўніцкую семінарыю я пайшоў таму, што гэта была найбольш зручная школа для тых, хто не меў за што вучыцца. Там не бралі плату за навуку, а лепшым вучням, якія добра вучыліся, давалі стыпендыю. Закончыць асвету ў настаўніцкай семінарыі мне не ўдалося з той прычыны, што зімой 1919 года палякі закрылі семінарыю, а пасля адыходу палякаў нясвіж застаўся на польскай тэрыторыі. З аўтабіяграфіі Кузьмы Чорнага, 1928 год. Літаратурнае аб'яднанне ўзвышша, да якога я належу, якраз і змагаецца за літаратурны сталічны Менск, супраць Менску як губернскай правінцыі, з кансерватарскімі поглядамі на літаратуру і традыцыямі губернскага маштабу.
З успамінаў пра Кузьму Чорнага Рыгора Крушыны. А ці не чорны лёс Кузьмы Чорнага? Яшчэ перад разгромам узвышша дамарожчаныя марксісцкія крытыкі шукалі ў яго творах негатыўнае. І чаго толькі яму не прыпісвалі. І дробна-буржуазную ідэалогію, і кулацкі вхіл, і местачковае мяшчанства. А пазней нагарнулася змрочная хмара. З успамінаў Кузьмы Чорнага. У яжоўскай турме ў Менску ўвосень 1938 года мяне саджалі на кол, білі вялікім жалезным ключом па галаве і палівалі збітае месца халоднай вадой. Паднімалі і кідалі на рэйку, білі паленам па голым жываце, устаўлялі ў вушы папяровыя трубы і раўлі ў іх на ўсё горла. Уганялі ў камеру з пацукамі, але руку кайданы не замыкалі. З успамінаў Кузьмы Чорнага. Бадай уже месяц, як у кватэры, дадзенай мне саўнаркомам. Але ж якраз як тая камера ў турме, дзе я сядзеў у 1938 годзе. Можна сказаць, што я ўжо дайшоў да апошняй мяжы. Бруд, цемень, вокны глядзяць у чорны трохкутнік з высозных муроў. Пісаць няма як і жыць няма як. Тут вайна не до конца виновата. Тут много от хамства.
Ты вечна ідзі. Жадай толькі аднаго, каб было табе куды вечна ісці. І калі ты вернешся назад, памятай, што ты быў ужо тут. Бо калі забудзеш, тады пойдзеш назад і назад.